Литературные ночи с Василем. Усім прывітанне, усім цудоўныя ночы. І сёння зноў нашыя выдатныя літаратурныя начныя сустрэчы, і не толькі з Васілём, безумоўна, з цудоўнай спадарняй Аленай. Вітаю ўсіх. Вось, і з усімі вамі цудоўнымі. Я вельмі рады, што мы зноў сабраліся, гэта выдатна. Вот, і сёння мы з вамі працягнем нашу гаворку, працягнем наш радыёсерыял, прысвечаны Максіму Богдановичу. У мінулай серыі мы гаварылі пра першыя 5 гадоў жыцця аўтара вянка. Яны, як вы памятаеце, азмрочыліся тым, што ў 1896 годзе памірае ад сухотаў яго маці. Каб не пакідаць без дагляду дзяцей, Адам Ягорович, бацька Максіма, выпісвае з Адэсы сваю малодшую, неўладкаваную ў жыцці сястру Марылю. Яна выхоўвае сірацелых малых цэлых 3 гады, да таго часу, пакуль Адам Ягорович зноў не ажаніўся, і пакуль яна сама не выйшла замуж. Дзеці шчыра любілі сваю цётку, такую вясёлую, яркую, шыкоўную. Вось, ну і сапраўды лічылі яе, ну, нікалі не другой мамай, то проста тым чалавекам, з якім ім было вельмі комфортна, цёпла і шыкоўна. У другой палове лістапада 1896 года Адам Богданович, яго дзеці і сястра Марыля кідаюць Беларусь і пераязджаюць у Ніжні Новгарад, дзе Адама Ягоровича чакае новая праца і таксама ў банку. І вось пачынаецца новая пяцігодка ў жыцці Максіма Богдановича. Пра гэта мы і пагаворым. Што будзе яго чакаць у Ніжнім Новгарадзе? Якія новыя прыгоды там з ім будуць? З кім там пасябруе? Вось. І чым будзе здзіўляць усіх ягоны бацька, які не будзе такім ціхенькім, спакойненькім. Там будуць цэлыя скандалы, звязаныя з Адамам Ягоровичам. Пра ўсё гэта сёння мы пагаворым. Мы пагаворым пра новую пяцігодку жыцця Максіма Богдановича. І пачнем мы, безумоўна, з музыкі. Адзін з любімых кампазітараў нашага героя гэта быў Моцарт. Моцарт ён любіў за дзіўнае спалучэнне сур'ёзу і жартаўлівасці. Моцарт мог з аднолькавым імпэтам ствараць такія яркія манументальныя оперы, як, напрыклад, Дон Жуан у 1787 годзе. І адначасова з Дон Жуанам напісаць, напрыклад, такі шэдэўр, як маленькая серэнада, якую маленькі Моцарт вельмі любіў слухаць. І зараз мы пачуем гэты твор. Вольфганг Амадей Моцарт, маленькая серэнада.
Новгород, Ніжні Новгород, дзівосны, прыгожы горад. Максиму Богдановичу вельмі пашанцавала, што он пераехаў туды. Чаму я так кажу? Таму што я сам калісьці даўно, гадоў 10 таму назад, я жыў у Маскве, працаваў у адным прыватным цудоўным дзіцячым тэатры, які называўся «Снарк». І мы ездзілі на гастролі. І адны з самых запамінальных гастроляў гэта былі гастролі менавіта ў Ніжні Новгород. Прыгожы горад, драўляная унікальная архітэктура, горад дзівосных узгоркаў, горад прыгожай ракі Волга. Словам, там было сапраўды неяк камфортна хадзіць, камфортна глядзець і камфортна адчуваць, што і тут хадзіў Максим Богданович, што он все гэта бачыў. Ён натхняўся гэтымі пейзажамі, ён натхняўся гэтым цудоўным местам. Вось. Таму, конечно, Ніжні Новгород горад вельмі файны, аўтэнтычны, цудоўны, і сям'я туды пераязджае, пасяляецца ў грузінскім завулку, у невялікім аднапавярховым доме, гаспадыняй якога была такая Софія Турылкіна. Паводле ўспамінаў знаёмых, вот калі дзеці такія все былі вясёлыя, у яго шумныя, то сам Адам Ягорович у гэты перыяд быў худы, сагнуты ў плячах, змрочны і заўсёдна маўклівы. Хадзіў вечна задуменны вялікімі крокамі. Яго ж сястра Марыя Ягоровна была вясёлай, гуллівай, любіла танцаваць, спяваць украінскія песні, шмат гуляла з дзецьмі. Вось, і таму не дзіўна, што дзеці вельмі полюбілі, таму што усе самыя цікавыя інтэрактыўныя гульні, нейкія файныя гісторыі, вот, пачуццё свята, ўсё гэта яна давала. Але можна і зразумець некую змрочнасць татачкі Богдановича. Можа, нават не змрочнасць, а такую сур'ёзнасць і засяроджанасць. Таму што гэта можна патлумачыць хаця б тымі клопатамі, якія, напрыклад, яму прыносіў наш герой, якому тады было ўжо, калі не памыляюся, 5-6 гадоў. Вось, напрыклад, калі Богдановичу было 6 гадоў, у 1897 годзе у яго здарылася маленькая катастрофа. Ён адсек сабе зубамі кончык языка. Бегаў, паслізнуўся і упаў, стукнуўшыся барадой аб падлогу, кончык языка павіс, поўны рот крыві. Хірург стаў прышываць, ні гуку, ні стогну. Праз тыдзень кончык прырос, а нітку Максим з'еў. Малайчына, Максим. Вось. І доктар быў вельмі здзіўлены тым, што наш герой мог цярпець боль. Увогуле, беларускія пісьменнікі таго асабліва перыяда, там ось 10-20-е гады, яны ўмелі цярпець боль. Дастаткова прыгадаць таго ж самага Якуба Коласа, які выдзіраў сабе зубы без анестэзіі. І любы стаматолог казаў: які вы малайчына, які вы проста чалавек моцнай сілы волі. Наш Максим Богданович быў такім жа чалавекам сілы волі моцнай ўжо ў 5-6 гадоў. А ўвогуле, ў гэты перыяд наш герой, паводле ўспамінаў таго ж самага бацькі, быў нрава веселого, особенно в детстве и юности. Смешлив. Эту черту особенно отмечаю. В детстве, бывало, прибежит в слезах, с плачем, жалуясь на какую-нибудь обиду, но при передаче обиды, захлебываясь от плача и сбиваясь вдруг, подметив какую-нибудь неловкость в передаче, от слез быстро переходит к смеху. Таксама змрочнасць Адама Ягоровича можна было патлумачыць яшчэ тым, што ён канфліктаваў з гаспадыняй дому Турылкінай. Як вы ведаеце, асабліва тыя беларусы, якія волею лёса пераехалі, напрыклад, ось у Польшу, дзе мы знаходзімся, то тут самае важнае мець добрыя стасункі з гаспадарамі. Калі з гаспадаром ты лепшы сябар, тады жыві свабодна, лёгка і шыкоўна. Таго ж сама правіла імкнуўся прытрымлівацца Адам Ягорович, але Турылкіна была асоба дастаткова буркатлівая. А Адам Ягорович быў чалавек упарты, як любы настаўнік, ён не любіў, калі яму рабілі заўвагі. Аднойчы, не вытрымаўшы чарговай сваркі, ён проста ўзяў з усёй сваёй сям'ёю і перабраўся на іншую кватэру, а перабраўшыся, збіраючы рэчы, ён на развітанне склаў такі верш, які напісаў на дзвярах прыбіральні, якая была акурат побач з яго кватэрай. Напротив сортира сдается квартира. Если будут вонять, на хозяев не пенять. Гэта, увага, быў першы вядомы верш Адама Богдановича. Дастаткова неблагі, нават можна лёгка запомніць.
запомніць. Вось. Ну, а перабраўшыся на іншую кватэру, яны сталі жыць неяк больш весела, больш так неяк, я б сказаў бы, лёгка. Вось у стылі гэтай кампазіцыі Джакама Рассіні. Гэта вы зараз пачуеце увертюру да оперы «Сарока, якая любіць шмат чаго красці». Джакама Рассіні. Калі мы слухали гэты твор, Алена мне сказала, што так падобны да Моцарта, што она просто іх бы зблытала. І гэта сапраўды так. Рассіні і Моцарт у нейкім сэнсе былі духоўна едныя. І сам Богданович, будучы зусім маленькім хлопчыкам, часта іх блытаў. Яму аднолькава падабаўся светлы лёгкі Моцарт і такі ж вясёлы Рассіні. Гэтую оперу Богданович ведаў фактычна на памяць. Она была такая лёгкая, прысвечаная сялянам, жартаўлівая. Вось. Прэм'ера адбылася ў 1817 годзе, у самой Ласкалі 31 траўня. Вось гэтую пласцінку сям'я Богдановичаў слухала кожныя выходныя і пад яе нават снедала. Вось. А ўвогуле, калі сястра больш любіла забаўляць дзяцей, то яе брат Адам Ягоравічак, такі сапраўдны педагог, а мы памятаем, што ў Менску да таго, як ён захварэў на хваробу горла, ён быў адным з самых такіх вядомых, яркіх менскіх педагогаў. Дык вось, ён больш любіў выхоўваць дзяцей сваіх, развіваць, вучыць. І як сам ён згадываў... Почти ежедневно я брал детей с собой на прогулку на Волгу, на берега Оки или за город, в рощу и поля, обращая их внимание на разные явления в живой природе, как набухает почка под действием тепла и света, как развивается лист, как появляется цветок, а из цветка зависть и семечки, как из зерна появляется корешок и росток,
росток, выгоняя листик за листиком, как цветет и наливается колос, как птицы вьют гнезда, как высиживают птенцов. В Нижнем, в Москве и в других городах я их водил в картинные галереи и музеи. Словом, в деле воспитания я исходил из жизни, из живых непосредственных наблюдений. І я просто уяўляю гэтую карціну, каб я быў мастаком стылі Матэйкі, Рэпіна, альбо хаця Пётр Сергеевич намаляваў бы карціну на першым плане птушачка. Яна высіджвае птушанятак, а побач сям'я Богдановича, якая назірае за ўсім гэтым працэсам. Вот, это было б цікава, эфектна і ярка. Ну што ж, бачна, што бацька шмат займаўся сваімі дзецьмі. Вось, і да 6 гадоў гэта былі ў асноўным такія прыродазнаўчыя заняткі, так это можна назваць. А затым наступае час кніг. З 6 гадоў Максім Богданович не вылазіў з бацькавай бібліятэкі, якая была ввогуле адной з самых вялікіх і змястоўных у Ніжнім Новгарадзе. Увогуле, тут трэба сказаць, забегаючы наперад, што ў адрозненне ад усіх нашых беларускіх пісьменнікаў, нацыянальна свядомых, такіх як Янка Купала, альбо Алаіза Пашкевіч, альбо Якуб Колас ці Алесь Гарун, Богданович быў першым пісьменнікам цалкам кніжнага кшталту. Яго крыніца натхнення, яго вопыт, гэта быў кніжны вопыт, гэта быў вопыт таго, што ён паспеў прачытаць у багатай бацькавай бібліятэцы. У той час, як у Якуба Коласа ці у Янкі Купалы, вопыт быў па першаму плане жыццёвы. Яны бралі ад таго, што яны бачылі. Бачылі яны крыўду, бачылі яны бедныя вёскі, бачылі яны нястачу, бачылі яны шмат чаго такога, пра што самі мусілі прайсці. Богданович бачыў пакуль толькі карцінныя галерэі, ён бачыў цудоўныя кнігі, ён бачыў тое, што яму давалі, і жыў ён, дзякуй Богу, пакуль дастаткова такім камфортным свеце. Дык вось, што чытаў хлопчык? Спіс быў вельмі багаты. Эдда. Песня пра небелунгаў. Песня пра Роланда. І Іліада, прабачце, і Адысея. Мольер. А таксама ён чытаў Бакачча, Данте, Шекспіра. Дефо, Мільтон, Міцкевіч. Так, Міцкевіч першую чаргу, вядома. Маленькаму Максіму Богдановичу асабліва падабаліся містычныя балады Міцкевіча. Ён быў проста ў захапленні ад ягонай свецязянкі. А ў паэме «Дзяды» Богданович ведаў дасканальна ўсю другую частку. Там, паводле сюжэта, да памінальнага стала ў закінутай капліцы прыходзілі самыя розныя душы памерлых, ад маленькіх дзяцей до розных там забітых паноў. Вось. І гэта было вельмі цікава. І нездарма ж у тым самым вянку першай адзінай прыжыццёвай кнізе Богдановича ў далейшым мы можам бачыць шмат такіх цудоўных менавіта хорар-вершаў, містычных вершаў, якія былі навеяныя і Міцкевічам, і Янам Баршчэўскім, і шмат кім яшчэ з гэтых містыкаў. Напрыклад, мой любимый верш «Бура». Панурая вялізная жывёла па шыры неба ўдаль марудна праплывае. Усё сціхла, але вось паветра рассякае, агністы меч, зіхаціць вясёла. Ударыў ён, і грукат пракаціўся. Мігае грозны меч, удары не змаўкаюць. І ўніз халодныя бичы крыві сцякаюць, а людзі кажуць, гэта дождж праліўся. Альбо вось гэты верш, адзін з моих любимых, пра павукоў. Прысвячаецца ўсім тым, у каго ёсць хранічная арахнафобія. Дзесь у хмарах жывуць павукі, што снуюць павучыну дажджа. Кожны тлусты і мяккі такі. Скура слізкая, як вужа. У целе стыгне халодная кроў. Злосць бясцэльная ў круглых вачах. Чуеш? Во шорах ног павукоў, аплятаючы сцены і дах. Так, Максиму Богдановичу падабалася містыка, падабаліся нават жахі. У багатай бібліятэцы яго бацькі ён мог чытаць і творы
Алана Эдгара По, гэтага першага геніяльнага амерыканскага містыка і аўтара містычных дэтэктываў. І зараз мы пачуем кампазіцыю, якая называецца гурта Deep Purple, якая называецца Вінсент Прайс. Гэта імя артыста амерыканскага знакамітага, які менавіта праславіўся у фільмах, у экранізацыях твору Эдгара По. Гэтая песня адлюстроўвае ўнутраны свет маленькага Богдановича, калі ён чытаў містычныя творы Баршчэўскага, По, альбо іншых нашых файных пісьменнікаў. Слухаем гурт Deep Purple, песня Вінсент Прайс.
Гэтая дзівосная песня выйшла ў траўні 2013 года ў альбоме, які называўся «Што цяпер?». І сапраўды, што цяпер? А цяпер мы будзем працягваць гаварыць пра нашага файнага Максіма Богдановича і пагаворым цяпер, хто ж з беларускіх аўтараў асабліва паўплываў на нашага 6гадовага героя. Што ж ён чытаў з беларускіх кніжак, і ці былі яны ў багатай бібліятэцы бацькі? Конечно ж, былі. Акрамя багатых этнаграфічных матэрыялаў, конечно ж, у яго былі і творы Вінцука Дуніна Марцінкевіча. П'есы, вершы, паэмы і, безумоўна, творы Францішка Багушевіча. І гэта вельмі важны момант. Як мы памятаем, Адам Ягорович Богданович скептычна дастаткова ставіўся да беларускай мовы, да беларускай песні. Казаў, што ўсё гэта дастаткова такое беднае, не вельмі выразнае, але вывучаць это, безумоўна, трэба. Вось. Тым не менш, ён збіраў усё, што выходзіла на беларускай мове. І не замінаў, за гэта дзякуй вялікі, не замінаў свайму сыну цікавіцца ўсім гэтым. І вось Максім Богданович, яшчэ не пайшоўшы ў гімназію, ён уже прачытаў усяго Багушевіча. Вогуле, Францішак Багушевіч, гэты знакаміты віленскі адвакат, які быў менавіта працаваў адвакатам 80-е і 90-е гады, вось, ягонае самае вялікае дасягненне было ў тым, што склаўшы такія кнігі, як «Дудка беларуская», вось, і «Смык беларускі», ён проста спарадзіў гэту новую хвалю беларускай інтэлігенцыі, нацыянальна свядомай, так? І Якуб Колас ведаў на памяць ягоныя вершы. І той самы Максім Богданович, Янка Купала, Алесь Гарун, самыя розныя пісьменнікі, якія часам паміж сабой не вельмі сябравалі, але іх яднаў Багушевіч. Вось. Калі казаць, якія вершы Багушевіча найбольш былі блізкія нашаму герою, то, безумоўна, гэта быў твор «Быў у чысцы». Калі я яго прачытаў сам у 9 класе, не, у 8 класе у нас был па праграме Багушевіч, то мне таксама гэты твор вельмі спадабаўся, тому што ён быў блізкі маім любімым фільмам жахаў, асабліва фільму «Паўстаўшы з пекла». Там проста апісанне было такое ж самае, як у гэтым фільме. І Богданович таксама любіў гэты твор. Гэта асабліва апісанне пра розных нядобрых людзей на тым свеце. Чэрці кормяць смалой і гатуюць у смале. І цягаюць, і рвуць, запрагаюць у воз, кружком цягнуць кішкі і зубамі за нос, вочы коляць ражном, пазурамі рвуць твар, скрабуць скуру ножом, як на боты тавар. Але, акрамя ўсіх гэтых жахаў, нашаму герою таксама вельмі запаў душу такі хрэстаматыйны цяпер для нас твор Францішка Багушевіча, як «Хмаркі». Прытым адразу патлумачыць ён гэта не мог. Вот гэтая некая элегічнасць, гэты прыхаваны сум яго, хлопчыка, вельмі ўразіў. Ён нават бацька згадаваў, што ён дэкламаваў яму гэты верш і казаў: «Тата, які дзіўны, які дзівосны верш, але я не разумею, чаму ён мяне крануў. Давайте прыгадаем гэты верш і пастараемся адказаць на пытанне, што там было такое, што маленькага Максіма Богдановича так уразіла». Хмаркі цёмныя, мае братанькі, ветер гоні вас бездарожанькі, і нідзе ж для вас няма хатанькі. Адпачыніце аж у боженькі. Где радзіліся, где вы, хмарачкі? Где тутэйшымі называліся? Леціце ўсё так, як ярачкі, хоць бы трошкі где затрымаліся? Зямлі родненькай знаць няма ў вас ні вугольчыка, ні прытулачку. А тут ветер дзьме горшы раз у раз. Ляціцё жа вы без ратуначку. Ляціцё жа вы без ратуначку. Значна пазней, ужо ў пачатку 1917 года, Максім Богданович змог адказаць, чым яго гэтыя хмаркі ўразілі. Ён сам себе адчуваў, як гэтая хмарка, якую без перастанку носіць спярша з Менску ў Гародню, з Гародні ў Ніжні Новгарад, затым у Яраслаўль, затым зноў у Менск на кароткі час, а пасля ў Крым, адкуль ён дзе ён уже знайшоў свой апошні прыпынак. Ён сам быў гэтай хмаркай, якая так хацела дзесьці спыніцца, так хацела знайсці свой родны край, быць гэтым родным краі. Але гэты родны край ад яго заўсёды уцякаў. Гэты родны край заўсёды быў дзесьці далёка. Вот такая была, скажем так, праблема, вось такія былі ў яго перажыванні.
Але вернемся у тыя светлыя часы, калі ён быў ще зусім маленькім. Дык вось, калі ў жыцці Максіма Богдановича пакуль ніякіх яркіх бураў не было, усе свае буры ён хаваў і проста хаваўся ў татачкавай бібліятэцы, дык у жыцці яго таты, 37-гадовага бухгалтара Ніжегородскага аддзялення сялянскага пазямельнага банка Адама Егоровича Богдановича адбылася падзея. Ён знайшоў сваё новае каханне. І гэта адбылося ў 1899 годзе. Яго новае каханне гэта была 20-гадовая Александра Волжина, вельмі інтэлігентная, цудоўная, добрая дзяўчына, якая вельмі любіла яго дзяцей, вось, якую вельмі кахаў і Адам Богданович. Вось, і з ёй ён акурат і пабраўся шлюбам. Але на вялікі жаль, шчасця было вельмі мала, таму што ў тым жа годзе яна, будучы вельмі хваравітай, яна памерла пры родах, пакінуўшы пасля сябе маленькага сына Шуру. Трагічны лёс Александры Паўлаўны угадваецца ў асобных вершах Богдановича «Каханне і смерць», які ён стварыў, безумоўна, пазней, у жніўні-кастрычніку 1912 года, калі ўжо жыў у Ярослаўлі. З'енкам дзіцё ты раджаеш, болю не змогшы сцярпець, стогнамі з сэрца ўражаеш. Што я магу зразумець? Шчыра мяне ты любіла, шчыра цябе я кахаў, але давёў да магілы, сам на мучэнні аддаў. Па сутнасці, сын тут выявіў, можна сказаць, унутраны маналог свайго бацькі, які па сведчанню сучаснікаў, як я ўжо казаў, вельмі моцна кахаў сваю няшчасную другую жонку. Вось. І дакараў сябе за смерць каханай. Увогуле, для Богдановича тэма смерці надалей яна была такая, асаблівая. Ён быў першы беларускі пісьменнік, хто стараўся ставіцца да яе без меладраматычнага пафасу. Вось у гэтым вершам, калі вы его чуеце, тут ёсць проста такая, як бы, суровая канстатацыя. Чалавек памёр, я, магчыма, ў гэтым вінаваты, але тут няма надрыву, тут няма істэрыкі, тут ёсць проста, вось, як я ўжо казаў, это канстатацыя жудаснага факту. І надалей, калі мы ўжо будзем гаварыць пра Богдановича, як уже пра паэта, які складаў свае дзівосныя вершы на самыя розныя тэмы, дык вось тэма смерці яго заўсёды была цікавая. То ён ставіўся да яна з іроніяй, то так сурова спакойна, то неяк з нейкім сумам, але без тэатральшчыны, таму што ён ведаў, што ёсць смерць, і ён зразумеў, што баяцца яе не трэба. Трэба яе ўспрымаць так, як яна ёсць, вось, і ставіцца да таго, што смерць это не важна. Галоўнае, што ты пасля смерці пакінеш, і тады ты гэтую самую смерць пераможаш. Вось. Зараз мы паслухаем песню гурта «Крама», таксама такую элегічную, якая называецца «Падае дождж». Калі ласка, «Крама», «Падае дождж». Цябе назаўсёды забуду імя і не пазнаю твар сярод белага дня. Пісавы слепак кахання раструшу ў руцэ, друзк караблі папяровым пушчу па раце. Я на зямлі не пакіну глыбокіх слядоў, а на імя сваё не адгукні заіснуў. Маё існаванне ўсяго толькі сённяшні дзень. Я ў сусвеце не болей за прывіцень.
вольває краху життя. Мені цікаві вже таємниці биття. Тільки гітари шкодають одной сумовать. Покуль ми будем уночі з дощом розмовлять. Падає дощ на землю, й напиє мне твар. І принесе теплиню майго льосу ладар. Падає дощ на землю, й напиє мне твар. Падае дождж. Нездарма гэта кампазіцыя зараз з альбома «Хавайся ў бульбу» 2001 года тут прагучала, таму што наш герой вельмі любіў дождж. І калі ён быў маленькім, калі ён чытаў свае кнігі, ці калі ён проста сумаваў, яму вельмі падабалася сумаваць, ці быць нейкім роздуме, калі падае дождж, ці падае снег, ці штосьці яшчэ за вакном такім адбываецца, і гэта яго настройвала на адпаведны паэтычны лад. Вось. Але па ўспамінах Адама Ягоравіча Богдановича, які не вельмі сумаваў, які павінен быў нешта прадпрымаць дзеля сваіх дзяцей, каб яны не заставаліся зусім адзінокімі. Што ж адбылося? По смерти моей второй жены в том же 1899 году тяжелый труд заменить дважды осиротелым детям мать взяла на себе Александра Афанасьевна Мякота, их родная тетка по матери. Впрочем, на ней лежал чисто внешний надзор за детьми. Так, дык вось, зусім невялікі прамежак часу, праз зусім невялікі прамежак часу гэтая самая Александра, якая, яшчэ раз скажу, была малодшай сястрой першай жонкі Адама Егоровича, дык вось, яна прыехала дапамагаць і так файна дапамагла, што нараджае Адаму Егоровичу па-за шлюбам дзіця. Гэта быў скандал. Цешча, якая акурат і адправіла сваю дачку дапамагчы, она зусім не чакала, што яе дачка менавіта такім чынам зробіць дапамогу. Усе перасталі з ім размаўляць Адамам Егоровичам. Сябры сказалі, ну як так можна, ну это ж нельга. Вось, яны былі супраць такіх дзіўных стасункаў. Але Адам Богданович праявіў упартасць характару. Затым гэтая ж самая упартасць выдатным чынам выявіцца і ў характары нашага героя Максима. Дык вось, Адам Егорович не узаконіваў свае адносіны з Александрай. І мала таго, яна яму не толькі не проста одно дзіця нарадзіла, а 5 дзяцей, 5 сыноў. Таму у Максима Богдановича з'явіліся новыя браты: Павел, Миколай, Алексей, Вячеслав, Роман. І што на гэта Максим Богданович? Як ён ставіўся да падобных бацькавых меладраматычных прыгодаў вартых асобнага серыялу? Даем слова паэту і літаратуразнаўцу Алесю Бачылу. Справа ў тым, што ў сям'ю Александра Апанасаўна прыйшла тады, калі Максиму было 9 гадоў. І хоць да ўсіх дзяцей сваіх і сястрыных яна ставілася аднолькава, ўсё ж Максим ніколі не называў яе мамай, а толькі цёцяй Шурай ці проста цёцяй. Відаць, дзіцячая душа не магла так лёгка прыняць тыя змены, на якія рашыўся бацька. А можа, прычынай непрыняцця было і тое, што мачыхай стала родная сястра яго маці. Можа, ён лічыў, што тым самым Александра Апанасаўна кідала цень на памяць сваёй сястры і душэўна не мог не пратэставаць супраць гэтага. Што было на самой справе, не гавораць ні творы, ні жывыя сведкі. Сваю родную маці Максим любіў горача. У доме зберагліся ноты, па якіх яна іграла на фартэпіяна, і любімым яе творы былі
адначасна любімымі творамі Максіма. Вобраз той, хто даў яму жыццё, вечна жыў у Максімавым сэрцы, як вобраз радзімы, які і зачароўваў, і клікаў да сябе, абуджае неадольную прагу да беларускай зямлі, яе народа і мовы. Далёка ад родных мясцін, па бацькавых этнаграфічных запісах, кнігах, успамінах ён вывучае матчыну мову. Бачите, як дастаткова пафосна завершае свае развагі Алесь Бачыла. Ну, тут можна, конечно, запярэчыць, што матчына мова, бо мы памятаем, што мама Максіма Богдановича не вельмі любіла беларускую мову, але гэта сапраўды была праўда. У гэты перыяд, 1901 год, Максім Богданович актыўна цікавіцца роднай мовай. І мала таго, пачынае складаць свае першыя песні, першыя вершы па-беларуску. У гэты ж час ён становіцца больш дзёрзкім, больш калючым. У яго адбываюцца часам і канфлікты са сваёй мачыхай. Словам, ён становіцца, ўжо пачынае паступова становіцца такім сапраўдным хуліганам. І гэтая хуліганскасць выдатным чынам можа выяўляцца нават і ў гэтай песні, якую мы зараз пачуем, песня гурта Нейра Дюбель «Вітайце». Я шукав спокою, я шукав доволі, ти з моєю кривою ненависті доволі. Тут ти народився, тут пайшов у храми, може тут розплющу, тут убачив пана. Прийшов на час, вітайте нас. Прийшов на час, вітайте нас. Прийшов на час, вітайте нас. Прийшов на час. Вітайце Максіма Богдановича. Вітайце 9гадовага хлопчыка, нават 10гадовага хлопчыка, які пачынае складаць творы па-беларуску. Бацька пра першыя беларускія вершаваныя вопыты сына пісаў. Общий уклон его чувств и влечения в сторону родного, всего родного, белорусского, есть дело наследственности. Моя семья и тесно с ней связанные семьи двух моих сестер, Гапановичей и Голованов, были своего рода белорусской колонией в далеком краю при слиянии Оки и Волги. Сестра Магдалина наблюдала и чтила все наши обычаи и обряды, справляла дяды, коляды, масленицу, великодни и прочее, так, как это делали ее предки. Максим все свободное время проводил у теток. Он слышал рассказы и воспоминания про родную старину, слышал и белорусскую сказку, и белорусскую песню. Сестра Магдалина любила напевать любимую песню нашей матери. «А где ж тая крынічанька, что голуб купаўся?» А праз 20 гадоў, у 1911 годзе, у нашай Ніве за 18 жніўня Максім Богданович змяшчае верш под назвай «Вечар», у аснове якога акурат і была гэтая эмацыйная і сямейна блізкая яму песня «А где ж тая крынічанька, што голуб купаўся». Месяц круглы стаў на небе, блішчыць невысока, увесь чырвона-жоўты быццам пугачова вока. З мілым задушэўным зыкам важкі хрушч лятае, пра няшчаснае каханне нехта запявае. Голас полем пракаціўся, у бары аддаўся. А дзе ж тая крынічанька, што голуб купаўся? Існуюцца сумна ў сэрцы, уюцца адгалоскі горкай песні, простай песні беларускай вёскі. Я ўжо неаднаразова казаў, што наш герой быў блізкі свайму бацьку ў плане упартасці і мэтанакіраванасці пры дасягненні пастаўленай мэтай. Адам Егорович писал, что... Задаваясь какой-нибудь целью, он твердо и неуклонно стремился к ее осуществлению. И это даже сказывалось в мелочах. Когда ему было 11-12 лет, я помню, он задался целью вместить в одну строчку «Отче наш».
Долго это ему не удавалось, но он настойчиво бился больше недели, меняя перья на более и более острые, уменьшая буквы до микроскопических размеров и, наконец-таки, добился, вместил в одну строчку и, прихватив лупу, с торжеством понес демонстрировать свое достижение двоюродным братьям и сестрам Гапановичам, которые были посвящены во весь ход и неудачи этой детской затеи. С тем же упорством он относился и к изучению белорусского языка, и к писанию стихов на нем. Максим Богданович пачынае мэтанакіравана вывучаць беларускую мову, складаць на ёй вершы. І, конечно, яго вельмі натхнялі ўсе гэтыя святы, каляды і іншыя народныя святы, якія адбываліся ў сям'і Гапановічаў. Я думаю, гэтыя святы былі ў стылі таго, як спяваў гурт Банж-Вірба песню «Добрый вечер». Банж-Вірба, добрый вечер. Добрый вечер, добрый вечер. Вот я уяўляю, что так яны менавіта і спраўлялі свае святы. Так радасна, карнавальна, весела. Бо наш герой быў не толькі любіў глядзець на сумны дождж, ён любіў весяліцца, ён любіў жартаваць, ён любіў тэатр, і ён усё гэта любіў. А ўвогуле ў гэты перыяд у яго пачынаецца новы этап у жыцці. 1 жніўня 1902 году Максим Богданович быў залічаны вучнем Ніжагародскай губернскай гімназіі і з самага пачатку вучэння праявіў сваю непаспяховасць. З справаздач класных кіраўнікоў і сшыткаў, якіх ацэньваліся поспехі вучняў, відаць наступнае. За першую квадру навучальнага 1902 году ён амаль што па ўсіх дысцыплінах меў нездавальняючыя адметкі, за выключэннем прыродазнаўства і геаграфіі. Вось так ён себе праявіў. Самае цікавае, што Адам Егорович Богданович ставіўся да гэта дастаткова лаяльна. І ў новай серыі мы акурат і пачнем гаварыць пра школьна-гімназічныя прыгоды Максима Богдановича, пра ўсё тое вострае, цікавае, незвычайнае, яркае, што з ім тады адбывалася, пра тое, як ён сустрэў рэвалюцыю, як ён далей змагаўся з нашай нівай, каб туды прабіцца. Пра ўсё гэта ў нашай трэцяй
этой серии, присвеченной нашему любимому, шикоўнаму, цудоўнаму Максиму Богдановичу. А сегодня мы с вами пока что развитываемся. Для вас працавала цудоўная спадарыня Алена. Да сустрэч. Выдатный оператор Александра, самый сціплы, самый шикоўны профессионал, я вельмі люблю. Вось. І дзякуй вам вялікі. І зараз мы пачуем на развітанне твор Вольфганга Амадея Моцарта, урывак з оперы «Чароўная флейта», арыя «Царыцы ночы». Не спім, слухаем, чытаем Богдановича і радуемся.